Улада, якая мацуецца на сіле, на рэпрэсіях, она не любіць прынцыповых людзей. У цяперашнім жыцці не хапае, конечно же, ласкі мамінай, рукі, якая заўсёды можа дапамочь. Ён мог прачнуцца начы і просто прыбегчы да маёй ложка і как бы плюхнуцца на вольнае маміна месца і просто плакаць. Ну, я разумею, што там, дзе она зараз знаходзіцца, ёй не спадабаецца, што ёй там кепска, што она сумуе па нам, і я па ёй сумую. Трэба разумець, што Паліна маці, якая вельмі любіць сваіх дзяцей. Гэта фактычна гвалт над псіхікай чалавека. І мне вельмі сумна, што я не магу вярнуцца, але адначасова радасна, што цяпер я нічым і нікім не рызыкую. Вітаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. За час існавання праграмы мы, дзякуючы вам, нашым гледачам, дапамаглі больш за сотні нашых герояў. Сярод іх як і сем'і палітвязняў, так і рэпрэсаваныя беларусы. З Беларусі, Украіны, Грузіі, Літвы, Польшчы і іншых краёў. Вы бачыце толькі маленькую частку нашай працы на экране. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашымі героямі і з тымі, хто хоча ім дапамагчы, з вамі, нашымі гледачамі. Мой герой сёння Андрэй Шарэнда, муж актывісткі і палізняволенай Паліны Шарэнды-Панасюк, якая змагаецца нават за кратамі, якой дадаюць і дадаюць тэрміны за яе нязломнасць. Андрэй хворы на рак і сам гадуе 2 дзяцей, без мамы. Давайте паслухаем яго гісторыю. Калі Паліна была на волі, калі мы былі разам, больш за ўсё задавальненне якраз прыносіла нейкія агульныя справы. Гэта маглі быць простыя хлопаты па дому, просто заняткі з дзецьмі. Ну і фактычна і праца у нас была агульная. Фактычна працавалі мы все разам з Палінай. Якраз гэта прыносіла больш задавальнення. Простыя чалавечыя адносіны. Пазнаёміліся з Палінай ўжо колькі, 99-й, фактычна 25 год таму. Ну і фактычна спачатку гэта было, можна сказаць, сяброўства, пабрацімства, як зараз моднае слово такое гучыць. Але пазней неяк так нашы стасункі перараслі нешта большае. І з нараджэння першага дзіцёнка мы адчулі, што мы сям'я, што нам трэба ўжо будаваць агульную нейкую будучыню, паклапаціцца не толькі аб сябе, нейкіх сваіх задавальненнях, але і будаваць будучыню сваіх дзяцей. І патроху гэта мы пачалі рабіць. Самыя светлыя ўспаміны ў маім жыцці звязаны з тым, як мы раней всей сям'ёй збірались і ехалі на роварах на прыроду. Это былі часцей за ўсё нейкія азёры ці проста на нейкую паляну прыгожую. Там мы сидзелі, маглі взяць з сабой пакрывала, накрыць пікнік. Некалькі гадзін, а пазней все разам ехалі да хаты. На жаль, такое шчасце доўжылася не так доўга. Уже фактычна 4 гады мы не разам. Але я веру, я ўпэўнены, што за тыя гады нам неяк удасца наверстаць. Неяк все ж таки удасца все гэта павернуць, перекуліць і наверстаць тое, што было страчана за гэтыя 4 гады. У цяперашнім жыцці не хапае, конечно же, ласкі мамінай і рукі, якая заўсёды можа дапамочь. Чалавек, які заўсёды дапаможа зрабіць урокі, які паможа папірацца ў сябе наверсе, з якім можна проста добра паразмаўляць і каб ён заўсёды дапамог тебе. Паліну затрымлівалі ў той момант, калі якраз дома быў малодшы сын. На той момант ім было толькі 4 гады. Мама была самы дарагі для чалавек, і ён бачыў, як да хаты проста варваліся десятак чорных людзей, якія скруцілі, забралі маму, перерылі весь дом. В той момант они хацелі забраць нават яго. Пашанцавала, што мои бацькі былі побач, і бабуля і маці Паліна своечасова прыехалі і смаглі, як мы мовіць, фактычна адбіць дзіцёнка, ён забралі ў прыют. Першы час Стах увогуле амаль што не размаўляў, кепска спаў начы. Ён мог прачнуцца начы і проста прыбегчы да маёй ложка і плюхнуцца на вольнае маміна месца і проста плакаць. Гэта быў вельмі моцны стрэс для дзіцёнка, і фактычна пасля гэтага ён амаль перастаў размаўляць. Пасля гэтых некалькі месяцаў, калі ён больш-менш супакоіўся, быў новы стрэс. Мне таксама прыйшлося збегаць у Беларусі, бо на мяне была заведзена крымінальная справа. Мне ўдалося збегчы з этого хатняга арышту за некалькі дзён да суду. Это таксама быў стрэс для малога,
І ён зноў замкнуўся ў сябе. І вось 2 гады мы ўжо тут Вільні, і 2 гады вось доўжыцца наша такое, кажуць, падарожжа па спецыялістам. У яго быў пастаўлены дыягназ затрымка развіцця мовы і фактычна ставілі дыягназ гіперактыўнасць. На шчасце, тут Вільні ёсць добрыя спецыялісты, да якіх мы хадзілі больш гады, чым за год. Яны сапраўды ж вельмі шмат зрабілі для майго сына, я вельмі ім удзячны. І за гэты год нам удалося троху, можна сказаць, фактычна дагнаць школьную праграму. Зразумела, што настаўнікі скардзяцца ж на яго паводзіны, што ён такі неўсідчывы хлопчык. Але я веру, што я ўпэўнены, што ён у развіцці сваім будзе даганяць всіх астатніх дзяцей. Письмо именно с фотографиями моих детей, которые я каждый день пересматриваю, вот, распечатанные на компьютере цветные. 7 и 14 лет, но когда было 4 и 11. Вот. Калі я пабачыў першыя кадры гэтага відэо, першы быў такі здых, бо такія палёгкі. Бо трэба разумець, што перад гэтым некалькі месяцаў з Палінай ввогуле адсутнічала сувязь. Нам адмыслова не казалі, што з ёй здарылася, дзе яна, ў якім яна стане. Но адзінае, што мы ведалі, што на Паліну працягваўся увесь час гэты ціск. І вельмі цяжка бачыць чалавек, які перажыў тое, што яна перажыла. Зразумела, гэта пакінула сліды на знешнасці, пакінула сліды на абліччы чалавека. Гэта сапраўды было цяжка. Я уже забыўся. Да. Ну, і фактычна яны самі не разумеюць, што в сваіх відэо паказалі злачынства. Гэта злачынства супраць чалавека, супраць псіхікі чалавека. Гэта фактычна можна параўнаць толькі з гвалтаваннем. Трэба разумець, што Паліна маці, якая вельмі любіць сваіх дзяцей, гэта фактычна гвалт над псіхікай чалавека. І тое, што прапагандысты пайшлі на гэта, гэта злачынства, якое павінна быць пакарана. Ну, дзеці, яны не разумеюць, што можа здарыцца нешта не тое. Яны разумелі, ведалі, што Паліна сканчваецца тэрміна, павінна была выйсці. Але тады толькі за некалькі дзён да выхада праз адваката мы даведаліся, што Паліна не выйдзе. Але, прыкладна такая сітуацыя была і год таму, калі тады Паліна павінна была выйсці на волю 6 жніўня. І таксама тады лукашысты проста пасадзілі Паліну ў ізаляцыю, нас ізаляцыю, мы не ведалі, што з ёй адбываецца. Але дзеці ведалі гэту дату, ведалі, што мама хутка павінна вярнуцца, і яны вельмі моцна рыхтаваліся да гэтага. Калі казаць пра мае адчуванні да ўсей гэтай сітуацыі з маёй мамай, я разумею, што там, дзе яна зараз знаходзіцца, ёй не спадабаецца, што ёй там кепска, што яна сумуе па нам, і я па ёй сумую. Все мы сумуем па ёй. Паліна, яна вельмі прынцыповы чалавек, гэта галоўнае, што вось яе характары можна падкрэсліць. І зразумела, што калі яна патрапіла ў турму, зразумела, што тая рыса характара, якая будзе ў любым выпадку замінаць. Улада, якая мацуецца на сіле, на рэпрэсіях, яна не любіць прынцыповых людзей. Але гэтая прынцыповасць дапамагала Паліне ў жыцці заўсёды. Дзякуючы сваёй прынцыповасці, сваёй непахіснасці, Паліна шмат чаго дабілася ў жыцці. І, на шчасце, яна змагла гэтую прынцыповасць і такую стойкасць перадаць сваім дзецям. Я ўпэўнены, што гэта рыса патрэбіцца ім вельмі моцна ў жыцці сваім. Зараз мне сіл ў жыцці дае, конечно, надзея на то, што хутка вернецца мама, што мы хутчэй за ўсё переедзем в Польшу, і там уже можна будзе заняцца ўжо сабой, наводкаваць учобу. Жыццё міграцыі давалі даволі складаныя рэчы, но і не хапае фінансаў, каб жыць на адзін заробак. Прыходзіцца круціцца, як вавёрка коле, так. І акрамя асноўнай працы, я працую ў сферы IT. У меня есть яшчэ такія дадатковыя падпрацоўкі ў выглядзе бухгалтарскіх паслуг. Апошнім часам сапраўды адзінае, чаго не хапае, гэта проста пабыць разам з дзецьмі часта. На жаль, троху не хапае сродкаў, каб наняць сабе няню, а часам трэба кудысьці з'ездзіць, і падтрымка проста, чалавечая падтрымка, нейкі проста прыйсці пасядзець з дзецьмі, дапамагчы ім зрабіць хатняе заданне, бо, на жаль, мне не заўсёды атрымоўваецца проста па часе гэта рабіць. Так атрымалася, што ўсё ж сваё жыццё я ніколі не скардзіцца на здароўе. Адзінае, што ў мяне за все мае 40 год жыцця здарылася некалькі пераломаў. Адзінае, што такая непрыемнасць, якая здарылася год таму, мне паставілі дыягназ, звязаны з анкалогіяй, гэта меланома
меланома сосудистой системы вока. Ну, это был довольно значный удар для меня, бо мало того, що треба тут бігати за дітьми сочити, їх лічити, ще треба було приходити ці процедури. На щастя, хімії у мене не було, у мене була радіотерапія, попромнева радіотерапія, так само такий був моцний удар до організму. Але все ж таки хочу так само сказати, дякую литовській медицині, щоб там не казали пропагандисти, що тут все невідомо як робиться. Насамрэч, в моїм конкретному випадку медицина спрацювала вельми добре. Пізніше йде така довга реабілітація менавіта по праці, що неяк довго працювати там. Але на щастя, покуль все обійшлося, зрозуміло, що треба зараз регулярно проходить обследование. Онкология – такое наступство, что будет преследовать себя долго и може выскочить в любой момент. Але на щастя, на щастя, все ж таки, медицина в Європі доволі добре розвита і не дає можливості просто це запустити. Ну, зараз мара у мене одна, це справді щира мара, це повернутися на родину, то, як ми вернулись все разом, всей семьей на родиму, свою будучиню своих детей я бачу тільки в Білорусі. Як це не просто мара, це упевненість, що ми це зробимо. І єдина мара, щоб це було якомога худший. Бадай, сям'я Паліны і Андрэя – гэта той выпадак, калі мы мусім адгукнуцца на іх патрэбы ўсёй Беларуссю, ўсёй беларускай дыяспорай. Я спадзяюся, так і адбудзецца. Калі вы хочаце падтрымаць Андрэя, Паліну, іх сям'ю, лістуйце да нас з любога пункту свету, публічна ці ананімна. А галоўнае памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма. Нагадаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. Не так даўно я расказвала вам гісторыю Аліны Нагорнай, якая разам з мужам і дзецьмі была вымушаная хавацца ад пераследу ў Беларусі. Рабіла гэта вельмі доўгі час і разам з тым займалася абаронай правоў беларускай мовы. Яна была вымушаная з'ехаць з радзімы, але не склала рукі, дзякуючы вашай падтрымцы. Быў сабраны вельмі хутка збор на ўсё неабходнае, і цяперака мы вітаем перавыданне кнігі «Мова 404». Давайте паслухаем, як склалася жыццё Аліны. Агулам цяжка быць цяжарнай у такой краіне рэпрэсіўнай, але калі цябе яшчэ шукаюць у гэты час, а табе трэба там нейкія лекары, то гэта ўвогуле трындзец. Ну, нават калі ты нараджаеш, ты просто не думаеш про то, што табе там балюша, і гэта ўвогуле нейкі стрёмны працэс. І увесь час ты на гэтым стрёме, таму што ты ведаеш, што для іх як бы чырвоных рамак нейкіх няма проста. Такога яшчэ не было ў гісторыі затрымаць чалавека падчас родаў, але чаму б не пачаць? Ну, цяпер я карыстаюся тэлефонам сім-картай. І гэта ўжо мяне не здзіўляе. Ну, стала пачувацца нашмат спакайнейшай. Канешне, ўжо крышачку пачала лепш спаць, але мала, бо у мяне 2 дзяцей. Але агулам пачуваюся лепш. І мне вельмі сумна, што я не магу вярнуцца, але адначасова радасна, што цяпер я нічым і нікім не рызыкую. Я вельмі ўдзячная кожнаму і кожнай, хто падтрымаў збор, хто дапамог нам тут адаптавацца. Гэтыя грошы пераважна пайшлі на арэнду жытла, таксама на няню. Тут гэта вельмі дорага, але гэта дало нам магчымасць адаптавацца і пачаць працягваць сваю дзейнасць. Цяпер мы па-ранейшаму без садочку, канешне, нам няня, першая наша патрэба, якая існуе на дадзены момант, гэта няня. Мы займаемся зараз, працягваем сваю дзейнасць, і не магу распавесці, як тэхнічна арганізаваны працэс накіравання там гэтых соцен зваротаў у Беларусі, але гэта таксама патрабуе грошаў. Але збольшага ўжо можам мець падпрацоўкі розныя, пакуль што мы афіцыйна не можам працаваць, але можам падпрацоўваць і неяк тут выжываем. Для мяне вельмі важна, што я змагла тут перавыдаць кнігу, бо першае выданне я рабіла вельмі хутка,
рабіла ў Беларусі, гэта было стрэсова. І цяпер яна больш прыгожая. І самае важнае, што яна ёсць не толькі ў фізічным выглядзе, а яна ёсць онлайн, і яна сапраўды выглядае цудоўна. Вельмі зручныя старонкі гартаюцца, можна паглядзець змест, увесці нумар старонкі. Мы сапраўды зрабілі класны сайт, я ганаруся сапраўды гэтым сайтам, бо ён цудоўны. І цяпер ёсць планы. Гэтая кніжка перакладаецца на расійскую і англійскую мовы. Вельмі хочацца давесці іншай аўдыторыі, што ў нас ёсць такая праблема. Але насамрэч гэтая кніжка, яна не толькі сумная, яна яшчэ і пра надзею, бо ў гэтай кніжцы мы бачым людзей, якія, нягледзячы на ўсе незручнасці, працягваюць карыстацца беларускай мовай. І ёсць яшчэ людзі, якія там працягваюць рабіць іншыя рэчы дзеля сваёй краіны. І пакуль мы ёсць, у нас ёсць надзея на будучыню. Я пазнаёмілася з фотографам з Францыі, і ён рэалізуе адну ідэю пра беларусаў і здымаў мяне. І я яму распавяла пра сваю ідэю, што я бы хацела неяк праз фота паказаць моўную дыскрымінацыю, і мы прыдумалі як і зрабілі гэта. І таксама тут была фотавыстава пра моўную дыскрымінацыю. Таксама я магла б прывесці выставу і прэзентацыю кніжкі ў іншыя гарады, іншыя краіны. І калі у вас ёсць жаданне, калі ласка, пішыце мне, я з радасцю, бо я хачу расказваць пра праблему моўнай дыскрымінацыі, і гэта вельмі такі класны спосаб. Калі вы хочаце падтрымаць новыя праекты ў абарону правоў беларускай мовы, далучайцеся да патрыёну «Умовы для мовы» альбо лістуйце да нас з любога пункту свету. Як і калі вы хочаце падтрымаць іншых нашых герояў. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і Беларусь.